Хто развітваецца з ложкам і спяшаецца ўставаць? Мые твары, кручкі, ножкі, і новы дзень бяжыць вітаць. Гэта Мікі-моль. Мікі-моль найлепшы моль. Усіх летуценнікаў кароль. Бо часта так здараецца, што Мікі-моль ператвараецца ў жанглёра, у актёра, у казачніка. У бібліятэцы дзівосных казак тры кніжныя молі, Мікі-моль, Светлік і Мурашыны Леў запісваюць на камп'ютары свае новыя прыгоды. Мікі-моль і страшны плашч. Трэцяя серыя. Гэтая гісторыя пачалася ў той дзень, калі Мікі-моль адправіўся з філабіблоніі ў Каламбургію на вясёлае спаборніцтва ў смехатрыванні. Невядома, як і адкуль з'явіўся там страшны плашч. Пачвара націснула на распыляльнік са смуткоўным газам і ў момант ператварыла вясёлую краіну ў краіну змроку. Мікі-моль і капітан Дундар-Свіст здолелі з'ехаць у вясёлы парк, дзе зладзілі базу супраціву. Пасаджанага пад хатні арышт віцэ-прэзідэнта смуткоўны газ ператварыў у плаксу. Ёсць толькі адзін спосаб развесяліць яго. Трэба як мага хутчэй даць яму найсмяшнейшую кніжку з бібліятэкі. Молі на балоце. А між тым сумныя навіны з Каламбургіі зацікавілі двух знішчальнікаў кніжак: дырэктара Клапотуса і яго асістэнта Архіцапа. Яны адпраўляюцца да страшнага плашча і з дапамогай таямнічага газу хочуць здзейсніць сваю мару – выкурыць з бібліятэкі кніжных моляў. Архіцап прабіраецца ў бібліятэку, дзе становіцца сведкам вяртання Мікі-моля. Ваўку ўдаецца падслухаць размову моляў і нават выкрасці адну з кніжак. Дырэктар Клапотус каварна ўсыпляе суседку моляў Гражынку і зачыняе яе ў вялікім слоіку. Нягоднікі едуць на дрызіні і не ведаюць, што тры кніжныя молі на турбароліках ўжо спяшаюцца за імі. Але што гэта? Па дарозе молі заўважаюць дзіўны буфет. Гэта на зямлю з космасу прыбылі тры слоікі з сочывам. Яны шукаюць збеглага з планеты сочыўніца злачынца. З дапамогай электроннай ліпучкі-падслухучкі, прычэпленай на штаны Архіцапу, молі даведваюцца пра выкраданне Гражынкі і злавесныя планы кнігазнішчальнікаў. Молі апавядаюць новым знаёмым пра страшны плашч і ягоны таямнічы газ. Мажліва, страшны плашч і ёсць збеглы з іхнай планеты злачынец. Госці з космасу бяруцца за справу, а молі накіраваліся выратаваць Гражынку і рассмяшыць спадара віцэ-прэзідэнта. Усё гэта зрабіў страшны плашч. Фар-багадабра, я зачерпнув з контейнера жахливості новую порцію смутковного газу. Тепер поеду і знову розпалю його у палаці віце-президента. Люблю глядеть, як він плача. Я завжди понурий. Я завжди понури, добра мне без гумару. На усіх вясёлых пшыкну я смутковным газам і пасаджу у слоікі.
Хай там посмяются. Ущарбатые горы. Пачвара зрабіла з мяне плаксу. Нават выціскалка не паспявае выціскаць слёзы. Па ўсім палацы атрутны газ. Ён засмучае і абязвольвае. Замест вясёлых кніжак мне падклалі панурыя і жахлівыя. Мой фрак ператварыўся ў ванну, валасы ў кран салёных слёз. А калі я цалкам стану фантанам, майму жыццю прыйдзе канец ад засмучэння, утаплення і перасалення. Подложил мне лектуры, турых темат, пьес понуры. Фрак заменил мне в ванне, волосы в кран сволих лес. Ты применишь в фонтанне, мего життя прийде крес. Крес przez utrapienie, kres przez utopienie, kres przez przesolenie, kres. Шеф! У гэтым палацы так непрыемна. Залазь, пачувайся як дома. Гэта і ёсць сапраўдная каламбургія? Фарбага добра. Чалавечынай смярдзіць, нехта чужы пракраўся ў палац. Недагляд. Але ж я ўсіх вартаўнікоў адправіў змагацца з капітанам. Ну і куды ты прывёў? Мы тут ужо былі. Шеф, гэта нейкі лабірынт. Почакай, поставим слоик тут. Ой-ой! Фарбага добра. Віншуем вас, шановны. Вялікі і мудры магістр. Хто вы такія? Я дырэктар Клапотус, а гэта мой верны асістэнт Архіцап. Чаго вы тут шукаеце? Які добры і такі карысны.
Ми, сціплі слуги, прибули сюди, почувши про ваші великі учинки. Хотіли пропонувати наші послуги. У нас для вас слоїк, так сказати... Презентик. Слоїк. Гэта мой космічны скафандр. Што гэта за дзяўчынка ў ім? Гэта сапраўдны апарат для выціскання слёз. Калі дзяўчынка абудзіцца і пачне плакаць, аўтаматычна ўключыцца музычка. Журботная музычка. Журбузычка з сумнай мелодыяй. Фарбагадабра. Прыдасца для засмучэння віцэ-прэзідэнта, якога я пераўтварыў плаксу. Але дзе вы ўзялі мой касмічны слоік? Гэты слоік скаціўся проста пад колы нашага грузавіка. Са шчарбатай гары? Фарбагадабра, а я так яго шукаў. Вы пачынаеце мне падабацца. Падаю ў вашыя ножкі. Цалую ручкі. Мы чулі пра таямнічую амброзію, якую вы распыляеце дзеля дабра чалавецтва. Ці маглі б вы даць нам яе прывабны забойчы хімічны склад? Маразм, гнюснасць, атупенне, панурасць, зайздрасць, ачарненне, крывадушнасць і аблуда. Ды і іншыя такія цуды. Вось праз гэта ў бязглуздай каламбургі цяпер усе ходзяць у мяне на павадку. А калі раптам знойдзецца які непакорны? Няма ўжо такіх. Адным я абяцаў залатыя горы, глупства ў мора, а другім, хто развесіў вушы на вярбе грушы. Стварэнні, што насяляюць вашую планетку, ахвотна самі ідуць у адкрытую клетку. Прымаюць за лекі падсалоджаныя здзекі, а за смачны пачастунак паклёпаў пакунак. З вамі не да жартаў! Во-во, ці мо вы любіце жарты? Не, не любім! Добра, тады атрымаеце. Атрымаем. Баявое заданне. Баявое. Якое? Бо я ўжо баюся. Фарбагадабра. Заўтра пойдзеце ў штаб капітана і скінеце яго з фартэцыі ў лапы маіх панурых вартаўнікоў. Так я пазбудуся апошняга бунтаўніка. Скінуць капітана для нас, драбяза! Тады хадзем да майго логавішча, абмяркуем наш план. Які жахлівы сон. Дзе я? Выпусціце мяне. Што гэта такое? Нехта ідзе. Мабыць, тая пачвара, што мяне выкрала. Зраблю выгляд, што сплю. Яшчэ адна сумная мелодыя ў маім палацы. Які жалосны выгляд. Бедная дзяўчынка, я зараз выбухну фантанам слёз. Ой, нет.
Водоспад сліз виніс віце-президента у спальню і викинув на ускраї канапи. Бедная гражинка ледь не змарнавалася у соленых слязах. А мы у той час прийшли на могілки паяцаў, а там... Як тут панура? А може мы заблукалі? Гляньте. Светлик, посвяти нам своим ліхтарыкам. Гэта вертолёт. Светлик, а вось там? Што гэта? Кажан? Гэта я, міністр хіхотак, просто замаскіраваўся. Міністр фікус-пікус. Дзе індыкус, дарагія молі? Во дзе гісторія. Мы прывезлі кніжку, каб расмяшыць віце-прэзідэнта. Ура! Цяпер зможам пачаць смехавую атаку. На ўсіх фронтах. Хадзіце за мной, правяду вас праз могілкі паяцаў. Адкуль тут узяліся паяцы? Раней яны ўпрыгожвалі вяршыні каламбурскіх пагоркаў. На жаль, страшны плашч загадаў іх прыбраць. Пачакайце. А калі іх вярнуць назад? Але ў іх рукі і ногі адарваныя. Ідэя. Мы зробім рухомых паяцаў. Гэта будзе смешна. Раніцай віце-прэзідэнт зірне ў акно, а мы будзем рухаць паяцаў, яны расмяшаць яго. Я буду праектаваць механізмы. А я прывяду памочнікаў з запчасткамі. Светлік, хутчэй пасвяці сюды. Што гэта? Таемны шыфр з чалавечкаў. А што азначае гэты надпіс? Патаемны ход у палац. Шыфр ведаем толькі мы з капітанам. Браво, хіхотак. Мікімоль, дай кніжку, я пракрадуся ў палац. Вельмі непакоюся за гражынку. А мы зоймемся паяцамі. Добра. А за мяне не турбуйцеся, я дам рады. Што я бачу? Гражынка! Радуйся, гражынка. Ты свабодная. Дзякуй табе, мурашыны леў. Кніжка. Прыдумаў. Пакладу сюды кніжку для спадара віце-прэзідэнта. Уцякаем. Бяжым да моляў.
Пра што задумаўся хіхотак? Я спалохаўся, калі вы мне расказалі пра планы клапотуса і архіцапа. Думаю, як асцерагчы капітана. Можна перадаць праз радыё. На жаль, радыёстанцыя не працуе. А тэлефон? Драты перарэзаныя. Тады, можа, без дроту. Телеграф. Телеграф без дроту. Яго нельга ані перарэзаць, ані разарваць. Ой, хто гэта? Страшны плошч. Светлік, гэта мы. Гэта наша гражынка, уратаваная. Ура, першая перамога. Калі мы да вас беглі, я знайшла некалькі старонак з нейкай кніжкі. Яны зачапіліся за калючкі шыпшыны. Менавіта. Гэта старонкі з маёй найкаштоўнейшай кніжкі «Гісторыя вынаходніцтваў». Адкуль яны тут? Стары рысунак нагадвае вялікіх паяцаў. Гэта семафорны тэлеграф, даўняе вынаходніцтва. Добра, што ты заўважыла, гражынка. А як ён працаваў? Тэлеграфісты ставілі перакладзіны семафораў у выглядзе літар альбо знакаў. Кожны наступны семафор паўтараў папярэдні. Ха-ха, перадражніваў. Ну так, і такім чынам вестка літара за літарай вандравала з аднаго горада ў другі. Цяпер мы ведаем, як вырашыць праблему. Пры дапамозе паяцаў мы дашлем вестку капітану. Брава. А што будзе, калі страшны плашч прачытае наша пасланне? Не зможа. Мы выкарыстаем шыфр з чалавечкаў. Як дасціпна. Сапраўды, варта быць начытаным кніжным молем. Ха-ха. Фарбага добра, нейкія злодзеі ўкралі з пячоры кантэйнер жахлівасці. Без смуткоўнага газу мой распыляльнік ні да чога не прыдатны. Няўжо нехта даведаўся пра маю таямніцу? Можа, гэта мяцежны капітан? Яшчэ пабачым перамогу клапотуса і архіцапа. Яны ўжо ў дарозе і абавязкова схопяць бунтаўніка, яны мне абяцалі. На палац Фарбагадабра. Ці страшны плашч разам з клапотусам і архіцапам захопіць усю Каламбургію, ці адважныя кніжныя молі і гражынка вылавяць віцэ-прэзідэнт з ягоных слёз? Пра гэта мы скора даведаемся. Працяг будзе. Не надожа выжывачка, выжанчоху, цмехуста, чэк. Отвор зробив ze mnie лачка, więc без przerwy бече в оплаканым дом. Не стане главы państwa апартамент. Пошут мих оздобных вас снує ще труйонцы газ. Газ засмуцхаёнцы, газ зневалаёнцы, газ заўзавяёнцы, газ.